Я от поля, от лесу взятый, от людей я, тутейших злых. Для начальника ворог клятый, прадпрымальнік, яды з простых. З кабінетаў мяне ганялі, адбіралі у мяне рублі. Мяне знішчыць тут абяцалі, а зламаць мяне не змаглі. Я не ведаю, дзе мне дзецца, куды кінуцца, што рабіць, каб па-новаму усё здаецца. Не хацеў бы вось так я жыць. 20 год для краіны вораг, кожну хвілю чакаць з турмы. І за што мне такое гора, уцякаць не адсюль куды. Я ад поля, ад лесу взяты, ад людзей я, тутейшых злых. Для начальника ворог кляты, прадпрымальнік, яды з простых.